Кліматычныя ўмовы шмат у чым вызначаюць вынікі года для аграрыяў. Але нягледзячы на складанасці, сёлетні валавы збор збожжа па вобласці склаў 1 мільён 200 тысяч тонн. Добры ўраджай гародніны і садавіны. У вобласці створаны добрыя магчымасці для яго захавання до самой весны. На уровне республики Брестская область сегодня выглядит достойно. И благодаря, наверное, это в первую очередь нашим людям, пусть мы определенный процент к валовой продукции не берем прошлого года, но несмотря на вот эти природные катаклизмы, все есть для того, чтобы производить молоко, производить мясо с нарастающими темпами. Сёння вобласць лідар у аб'ёмах і тэмпах вытворчасці малака ў рэспубліцы. 82% яго атрымліваецца на сучасных малочна-таварных фермах. У гэтым годзе іх было мадэрнізавана 24. Сегодня те программы, которые разработаны, реализуются в области и в республике, это только перспектива расширения. Задача стоит не обеспечить, такой даже проблемы не стоит, обеспечить свое население качественным продовольствием, а нарастить экспорт. Паспяхова працуюць і перапрацоўчыя прадпрыемствы. Падлічана, што сёння магутнасці перапрацоўчай прамысловасці рэгіёну могуць прыняць яшчэ практычна палову той сыравіны, якая зараз трапляе на прадпрыемства. У аснове поспеху надзейнасць, цярпенне і прафесіяналізм людзей, якія працуюць у сельскай гаспадарцы, адказнасць кіраўнікоў, якія вядуць за сабой калектывы. 52 тысячи рабочих мест именно в сельхозпроизводстве. Это довольно такая серьезная армия людей, которые работают во благо страны, во благо себя. Огромные слова благодарности за их труд, за то, что они сделали именно для себя, для страны. Пожелать им здоровья, счастья, мира и добра и новых достижений. Спасибо. Напярэдадні прафесійнага свята ўрачыстасці прайшлі ва ўсіх райцэнтрах. Ганаровыя граматы, лісты падзякі рознага ўзроўню атрымалі лепшыя аграрыі вобласці.